Усё, што сотнікаў перажыў на вайне, яшчэ і каторы раз даводзіла неабверджанасць і новага ўжо меркавання, што адзіная рэальная каштоўнасць у чалавека на свеце – яго жыццё. Смерць нічога не вырашае і нічога не растлумачвае. Толькі жыццё дае людзям пэўныя магчымасці, якія здзяйсняюцца імі або прападаюць марна. Толькі жыццё можа процістаяць злу і несправядлівасці.